Вітаю, я Наста, а ты слухаеш Белліт, падкаст пра кнігі і каля кніжныя тэмы. У эфіры 166 выпуск падкаста і, як і абяцала, я пачынаю ў падкасце новую рубрыку, якую вырашыла назваць «Кніга лепш». Можна нават прачытаць гэта з пытальнай інтанацыяй, накшталт «Кніга лепш», паставіць у канцы пытальнік, таму што я ўсё ж такі не ўваходжу ў секту тых людзей, для каго вось гэты выраз «Кніга лепш», ён адназначны. Нібыта ў 100% выпадкаў, у 100% сітуацый кніга дакладна заўжды будзе лепш. Не, я так не лічу. І менавіта таму я вырашыла стварыць вось гэтую рубрыку ў падкасце, каб глядзець, разбірацца, параўноўваць літаратурную крыніцу з экранізацыяй і разважаць, што лепш, а што горш, а можа быць, абодва творы цудоўныя і заслугоўваюць увагі, ці наадварот не заслугоўваюць, ні кніга, ні фільм. Таксама такое бывае. Я планую рабіць гэтую рубрыку раз на месяц, і таксама ў ёй я буду расказваць вам пра апошнія літаратурна-кіношныя навіны, якія экранізацыі ўжо выйшлі, якія плануюцца, а таксама многае іншае. Вось такое сабе адгалінаванне рубрыкі «Літ-навіны», толькі «Літ-кінанавіны». Але пачаць сёння хачу з гісторыі, якая, трошкі так ускосна звязаная з кіно, звязаная на толькі тым, што аўтар, пра якога я буду расказваць, ён мае экранізацыі сваіх твораў, праўда, як мне падаецца, не вельмі удалыя экранізацыі, і ён сам так крыху скептычна да іх ставіцца. Я хачу вам расказаць пра тое, як у красавіку я трапіла на сустрэчу з Анджэем Сапкоўскім, польскім пісьменнікам-фантастам, які, хутчэй за ўсё, вам вядомы. Я думаю, што вы чулі гэтае імя. Магчыма, нават чыталі яго кнігі, магчыма, чыталі нават па-беларуску, таму што па-беларуску выйшла ўжо 5 частак яго самага знакамітага кніжнага цыкла пра ведзьмара, пра Геральта з Рывіі. Магчыма, хтосьці з вас глядзеў гэтыя акурат экранізацыі, не самыя паспяховыя, як мне падаецца. Магчыма, хтосьці нават гуляў, бо мне здаецца, што ў першую чаргу ў свеце ведзьмар усё ж такі вядомы праз гульні. І вось у мінулым месяцы ў Беластоку на кніжным кірмашы адбылася сустрэча з Анджэем Сапкоўскім. Ён даволі рэдка выходзіць на людзі. Я не памятаю, каб апошнім часам дзесьці з ім былі такія вялікія сустрэчы, і мы жартавалі, што, магчыма, палова бюджэту ўсяго вось гэтага кніжнага кірмашу, палова бюджэту пайшла на ганарар Сапкоўскаму, але спадзяюся, што ўсё ж такі не. Людзей на сустрэчы было вельмі шмат, і хачу сказаць, што трапілі ў залу не ўсе, таму што яна была разлічаная дзесьці на 300 чалавек ці 200, штосьці каля таго, і мне давялося заняць чаргу нават за нейкі час, за некалькі гадзін да сустрэчы, каб трошкі пастаяць у чарзе, каб туды трапіць у саму залу. А потым яшчэ крыху давялося пастаяць у чарзе, каб атрымаць аўтограф, але мне падаецца, што усе тыя, хто быў у зале, і ўсе, хто хацеў атрымаць аўтограф, яго ўсё ж такі атрымалі, таму што я ведаю такія выпадкі, калі пасля літаратурных сустрэч аўтар проста фізічна не паспяваў даць аўтографы ўсім, уявіце сабе, падпісаць 200-300 кніжак. А пан Сапкоўскі, нягледзячы на свой салідны ўзрост, яму колькі? Больш за 70 дакладна, 70 з нечым. Ён увесь гэты час, некалькі гадзін спачатку ён гадзіну гаварыў, гадзіну блістаў сваім гумарам, а потым ён яшчэ гадзіны-2, можа быць, і нават больш, падпісваў гэтыя кнігі. Я, зразумела, прынесла на подпіс яму беларускае выданне, тое, якое выйшла ў нашым выдавецтве. І найбольш прыемнай часткай вось гэтага ўсяго гэтага літаратурнага дня ў Беластоку было тое, што пан Сапкоўскі гэтае выданне пазнаў, то бок ён разгарнуў кнігу, зірнуў на першую старонку і адразу вельмі заўважна ажывіўся, ён паглядзеў на мяне і сказаў: «О, гэта беларускае выданне». І зразумела, што я прыехала не проста так, каб там прыгожа пастаяць і падпісаць кніжку. Я ўсё ж такі яму сказала, што я працую ў выдавецтве, якое выдае пераклады вашых кніг на беларускую мову, і таксама са мной разам там была перакладчыца ведзьмара Каця Маціеўская. Таксама я прадставіла яму перакладчыцу, і было відаць, наколькі Сапкоўскі абазнаны у тым, што наогул адбываецца з беларускім выданнем. Бо, па-першае, ён ведаў, што ў нас ужо выйшла 5 кніг, што мы яшчэ не ўсе кнігі выдалі. А па-другое, ён ведаў пра
нашу мастацкую дызайнерскую задуму. Калі вы трымалі ў руках кнігі пра ведзьмара, калі яны ёсць у вас дома, то хутчэй за ўсё вы бачылі, што на карэнчыках кніг складаецца слова вядзьмар. У нас пакуль што ёсць частка вядзь, 5 першых літар. Ну і Сапкоўскі адразу, пабачыўшы гэтую кнігу, павярнуў яе карэнчыкам і сказаў, што бачыў, што ў нас там яшчэ літары збіраюцца ў слова і некаторых не хапае і чакаем наступны. Для мяне гэта было настолькі прыемна, я разумею, што хутчэй за ўсё ён не адсочвае ажно ўсе выданні, бо я думаю, што ён выдаецца на даволі вялікай колькасці моў. Але тое, што ён ведае беларускае выданне, ведае, як яно выглядае, ведае пра мастацкую задуму на нашым выданні. Мне падаецца, што гэта неверагодна прыемна. Я паабяцала пану Сапкоўскаму, што хутка ўсё будзе, хутка мы таксама выдадзім тыя літары, якіх не хапае, і спадзяюся, што я яшчэ траплю да яго і падпішу ў яго, нарэшце, апошнюю кнігу з гэтага цыкла. Ну а калі казаць пра само мерапрыемства, пра вось гэтую літаратурную частку, літаратурную сустрэчу, то для мяне Сапкоўскі стаўся проста адкрыццём, бо я ніколі асабліва не сачыла за яго інтэрв'ю, не бачыла ягоныя выступы, як бы мне хапала чытання кніг. І аказалася, што ён неверагодна дасціпны, вельмі цікавы чалавек, у якога выдатнае пачуццё гумару. Ён умее адказваць на нязручныя пытанні. А як вы разумееце, за усе гады ягонай кар'еры такіх нязручных пытанняў яму задалі процьму, а яшчэ больш яму задавалі, мабыць, не нязручных пытанняў, а проста нецікавых, дурнаватых, такіх пытанняў, якія не варта было б задаваць, і ён на ўсе пытанні умее проста філігранна знаходзіць адказы. Яму спрабавалі там трошкі правакацыйных пытанняў задаваць пра гульні, пра экранізацыі, і ён таксама вельмі карэктна, я б сказала, нават тактоўна адказваў на ўсе гэтыя пытанні. То бок Сапкоўскі як асоба творчая, якая вось выступае на літаратурным мерапрыемстве, для мяне было проста неверагодным адкрыццём, знаходкай, і калі у мяне яшчэ будзе магчымасць трапляць на нейкія сустрэчы з ім, я пастараюся гэтай магчымасці выкарыстаць на апоўніцу, то бок паўдзельнічаць ва ўсіх гэтых мерапрыемствах, таму што слухаць яго было адно задавальненне. Тое, наколькі гэта адукаваны чалавек, які аперуе рознымі мовамі, ён адначасова ў адным сказе можа выкарыстаць адразу некалькі моў, і ўсе гэтыя ўжыванні іншаземных слоў будуць максімальна абсалютна дарэчы. Ён паказвае сваю абазнанасць у літаратуры, ён паказвае абазнанасць у літаратуры свайго жанру. Ён сапраўды чытае фэнтэзі, ён шмат ведае пра фэнтэзі, але пры гэтым ён чытае іншую літаратуру. Ён там агучваў топ-5 таго, што прачытаў апошнім часам, і там была не толькі літаратура фэнтэзі, там былі проста цікавыя сучасныя раманы, то бок ён сочыць за тым, што адбываецца ў літаратурным свеце. Карацей, Сапкоўскі проста трапіў у самае сэрца, і мне ўжо хочацца хутчэй чытаць далей ведзьмара, таму што я прачытала яшчэ не ўсе кнігі з гэтага цыклу, але мне падаецца, што лета акурат цудоўны перыяд, каб пабольш часу праводзіць на вуліцы за чытаннем кніг, і я спадзяюся, што хуценька ўсё дачытаю. Ну і пасля такога невялічкага лірычнага адхілення, бо мне проста хацелася падзяліцца гэтым з вамі, я пачынаю расказваць вам пра тое, якія навіны адбыліся ў літаратурна-кіношным свеце за апошні час. 26 сакавіка на платформе Netflix адбылася прэм'ера ўсіх серый першага сезона дэтэктыва Холле. Гэты праект зняты паводле цыкла кніг нарвежца Юн Эсбё пра дэтэктыва Харі Холле, дэтэктыў, які мае сур'ёзную алкагольную залежнасць, але аднак яна не перашкаджае яму расследаваць злачынств. Чаму я наогул звяртаю ўвагу на гэты серыял? Таму што гэты цыкл кніг — гэта адна з маіх любімых дэтэктыўных серый. Таму мне адначасова вельмі цікава і разам з тым вельмі страшна гэта глядзець, таму што мы ўжо маем жахлівую экранізацыю рамана «Снегавік» з Фасбендерам. Гэта адна з кніг з гэтага цыкла. У мяне ж на дрыжыкі па целе пайшлі, як я ўспомніла, наколькі гэта было дрэнна і наколькі Фасбендер проста не падыходзячы Харі Холле. Таму пакуль што я дагэтуль так і не пачала глядзець гэты серыял, мне ўсё ж такі яшчэ страшнавата. Ну, а першы сезон праекта зняты па кнізе «Пентаграма», і ў гэтай гісторыі Холле не толькі расследуе забойствы ў Осла, але і супрацьстаіць даўняму суперніку, карумпаванаму дэтэктыву Тому Волеру. Дарэчы, цікава, што стваральнікі серыяла доўгі час хавалі імя выканаўцы галоўнай ролі.
І ўсе акцёры ў серыяле гавораць па-нарвежску, сцэнарый пісаў сам Несбіо, і таксама ён выступіў шоуранерам праекта. Таму ёсць надзея, што ўсё ж такі ён сам зрабіў нешта добрае. Саундтрэк для серыяла напісаў Нік Кейв. Усе здымкі праходзілі ў Осла, хаця вытворчасцю займаецца брытанская кампанія Working Title. Выйшаў першы тызер новага серыяла «Гаррі Поттер», які рыхтуе HBO. Прэм'ера запланаваная на каляды 26-го года. Першы сезон будзе заснаваны на кнізе «Гаррі Поттер і філасофскі камень» і пакажа пачатак гісторыі. Гэта жыццё Гаррі Поттера ў сям'і Дурсляў, атрыманне ліста і, уласна, паступленне і першы год у Хогвартсе. У тызеры ўжо можна ўбачыць знаёмыя элементы, гэта цягнік, сартаванне па факультэтах, першыя крокі героя ў новым свеце. І, як вы памятаеце, серыял атрымаў цалкам новы акцёрскі склад, і серыял задуманы як больш дакладная і падрабязная экранізацыя кніг. Зразумела, у параўнанні з папярэднімі фільмамі тут плануецца такое больш глыбокае раскрыццё сюжэту і персанажу. Ну, гэта зразумела, таму што на кожную кнігу адведзены цэлы сезон, а не адзін фільм, таму ёсць магчымасць паказаць больш сцэн, якія, на жаль, давялося прыбраць у сувязі з тым, што хранаметраж фільма ўсё ж такі не такі вялікі. Так што гэта мы будзем глядзець і чакаем старту, каб быў новы выпуск рубрыкі «Кніга лепш». Шатландскі пісьменнік Ірвін Уэлш пераасэнсоўвае свой культавы раман «Трэйнспоттінг» у выглядзе сцэнічнага мюзікла. Пастаноўка «Трэйнспоттінг The Musical» адкрыецца ў лонданскім тэатры Royal Haymarket у ліпені 26-го года і стане своеасаблівым новым жыццём для гісторыі, якая ўжо прайшла шлях ад кнігі да, можна ўжо сказаць, легендарнай культавай экранізацыі. Уэлш сам удзельнічае ў стварэнні мюзікла, ён піша сцэнарый і разам са Стывенам Макінесам працуе над музыкай і тэкстамі песень. У спектаклі будуць як новыя кампазіцыі, так і, магчыма, вядомыя трэкі з фільма, напрыклад, песні Ігі Попа. Асноўная ідэя аўтара не проста ператварыць гісторыю ў звычайны мюзікл, а стварыць паўнавартаснае музычнае тэатральнае дзеянне. Уэлс прызнаўся, што звычайна ён не любіць мюзіклы, але тут ён хоча пазбегнуць шаблонаў, калі песні проста ўстаўляюцца ў драму. Ён арыентуецца на больш сур'ёзныя эмацыйныя прыклады жанру, каб сумясціць цёмную тэму залежнасці з гумарам і жывой энергіяй. Але асноўная гісторыя сюжэтная застаецца тая ж самая, гэта гісторыя пра маладых людзей у Эдынбургу, іх жыццё, нарказалежнасць, сяброўства і крызісы. Але новая версія будзе больш шырокая. У яе дададуць элементы з кнігі прыквела «Скак Бойс» і таксама дададуць новых персанажаў. Галоўную ролю Рэнтана сыграе малады акцёр Робі Скотт. Для мяне «Трэйнспоттінг» — гэта адзін з культавых фільмаў, хацела сказаць, дзяцінства, але, хіба я наўрад ці глядзела гэта ў глыбокім дзяцінстве, такіх падлеткавых юначых гадоў, скажам так. І ўжо крыху пазней я пазнаёмілася з гэтай кнігай, з першай крыніцай, і наогул чытала даволі шмат кніг Ірвіна Уэлша. Быў перыяд, калі я захаплялася гэтым аўтарам. Гэта перыяд чытання вось гэтых кніг з аранжавай серыі «Контркультура». Я дагэтуль маю вельмі такія цёплыя, светлыя пачуцці да гэтага аўтара. Але, шчыра кажучы, мюзікламі я наогул не захапляюся. Але проста цікава, што менавіта вось гэты твор вырашылі ператварыць у мюзікл. Рэжысёр Пол Томас Андерсон упершыню ў сваёй кар'еры атрымаў Оскар за найлепшы адаптаваны сцэнарый да фільма «One Battle After Another». «Бітва за бітвай», хутчэй за ўсё вам пад такой назвай гэты твор вядомы. Гэты фільм стаў такой даволі вольнай экранізацыяй рамана Томаса Пінчана «Wineland» і распавядае пра былога рэвалюцыянера, які жыве пад іншым іменем разам з дачкой. Перамога асабліва значная, таму што Андерсон доўгі час лічыўся адным з наймацнейшых сучасных рэжысёраў без Оскара. Нягледзячы на тое, што ён мае шмат намінацый і прызнанне крытыкаў. І вось гэты фільм нарэшце прынёс яму не толькі сцэнарную ўзнагароду, але і стаў часткай вялікага поспеху на цырымоніі. І ўвогуле фільм стаў галоўным трыумфатарам Оскара 26-го года, атрымаўшы некалькі ключавых узнагарод. Сярод іх найлепшы фільм і найлепшая рэжысура. І яшчэ адна навіна сёлетняга Оскара. Актрыса Джесі Баклі атрымала Оскар за найлепшую жаночую ролю ў фільме «Хамнет» і стала першай ірландкай у гісторыі, якая перамагла ў гэтай намінацыі. Сам фільм распавядае пра жонку Уільяма Шекспіра, Агнес, вось у фільме акурат яе грае актрыса Джесі Баклі, і пра трагедыю смерці іх сына, якая ў пэўнай ступені натхніла стварэнне Гамлета. Гэта эмацыйная глыбокая гісторыя пра страты, сям'ю і боль, і менавіта гэтая роля прынесла актрысе вялікае прызнанне.
Магу сказаць, што перамога Баклі не была чымсьці нейкім нечаканым, нейкім неверагодным, таму што яна фактычна ўвесь сезон узнагародаў дамінавала паўсюль. Яна атрымала галоўныя прызы на Бафта, на залатым глобісе, на Critics' Choice і на іншых цырымоніях. Таму было цалкам зразумела, што яна можа атрымаць і Оскар. Ну а сам фільм заснаваны на аднайменнай кнізе «Хамнет» пісьменніцы Мэгі О'Фаррелл. І можете мне напісаць у каментарыях, ці хацелі б вы, каб я, напрыклад, пра гэты фільм і гэтую кнігу запісала наступны выпуск. Таму што мне здаецца, што я б хацела гэта прачытаць і гэта паглядзець, бо я яшчэ не чытала і не глядзела. Але кніга даволі шумная, дакладней, экранізацыя даволі шумная, вярнула папулярнасць кнізе, якая выходзіла колькі гадоў таму. Таму, калі б вы хацелі, каб у гэтую рубрыку «Кніга лепш» трапіла кніга і фільм «Хамнет», то можете напісаць пра гэта ў каментарыях. Спявачка Білі Айліш можа зрабіць свой паўнаметражны акцёрскі дэбют у кіно. Яна вядзе перамовы пра галоўную ролю ў новай экранізацыі рамана «The Bell Jar». Гаворка вядзецца пра вядомы паўаўтабіяграфічны раман пісьменніцы Сільвіі Плат «Пад шкляным каўпаком», перакладаецца так. Гэта твор, які распавядае пра маладую жанчыну, якая змагаецца з псіхічнымі праблемамі і ціскам грамадства ў 50-е гады. Гэта даволі складаная і змрочная гісторыя, і менавіта таму праект лічыцца амбіцыйным, таму што папярэднія спробы перанесці кнігу на экран часта правальваліся або наогул не даходзілі да рэалізацыі. Для Білі Айліш гэта можа стаць такой першай вялікай кінаролей, хаця ў яе ёсць пэўны акцёрскі досвед, напрыклад, яна здымалася ў серыяле «Swarm», але ніякай грунтоўнай вялікай галоўнай ролі ў яе яшчэ не было. Фільм ужо выклікае вялікую цікавасць, таму што ён аб'ядноўвае папулярную сучасную зорку і класічны літаратурны твор з глыбокай тэмай псіхічнага здароўя. Гэта можа быць вельмі значны і рызыкоўны крок для Білі Айліш, пераход ад музыкі да сур'ёзнай драматычнай ролі ў складанай і знакавай гісторыі. Але, шчыра кажучы, я, калі чытала гэтую кнігу, я вельмі люблю гэты раман, я трошкі інакш уяўляла сабе галоўную гераіню. Мне здаецца, што у Білі Айліш агулам ёсць такі лёгкі вайб дэпрэсіі на твары і агулам у вобразе. Не ведаю, як гэта апісаць, але, можа быць, штосьці і атрымаецца з гэтага. Кампанія Warner Brothers пачала распрацоўку паўнаметражнага фільма ў свеце Game of Thrones. Гэта будзе першы вялікі кінапраект у гэтай франшызе, якая раней існавала ў асноўным у выглядзе тэлесерыялу. Фільм задуманы як прыквел, яго падзеі будуць адбывацца прыкладна за 300 гадоў да сюжэту арыгінальнага серыяла, і ў цэнтры гісторыі будзе ранні перыяд гісторыі Вестэроса, звязаны з уздымам дынастыі Таргарыенаў і заваяваннем кантынента, што фактычна заклала аснову свету, паказанага ў серыяле. Праект з'яўляецца часткай больш шырокай стратэгіі развіцця сусвету, створанага Джорджам Мартинам. Пасля поспеху ў серыяла Game of Thrones і яго спін-оффаў студыя імкнецца пашырыць франшызу не толькі на тэлебачанні, але і ў кіно. Адначасова ўжо існуюць іншыя прыквелы, таму новы фільм будзе яшчэ адной спробай паглыбіць і пашырыць гэты свет. Пакуль праект знаходзіцца на ранняй стадыі распрацоўкі, таму мноства дэталяў, акцёрскі склад, рэжысёр, канчатковы сюжэт, яны яшчэ не пацверджаныя, таму пакуль гэта хутчэй такі план і намер, чым гатовы фільм. Ну, як я бачу, Галівуд працягвае актыўна эксплуатаваць папулярнасць Game of Thrones. Ну, а цяпер, пасля літаратурна-кіношных навін апошняга часу, мы пераходзім да адной з галоўных экранізацый сакавіка, сусветная прэм'ера якой адбылася ў Лондане 9 сакавіка. І гэта экранізацыя навукова-фантастычнага рамана Энді Уіра «Project Hail Mary». Калі вы слухаеце мой падкаст рэгулярна, то вы ўжо ведаеце, што Энді Уір у маім падкасце з'яўляецца даволі часта. У рамках падкаста «Аня Хош» мы записывалі асобны выпуск пра беларускі пераклад яго рамана «Марсіянін». Крыху там пагаварылі і пра кінаадаптацыю, і яшчэ раней я расказвала вам пра «Марсіяніна», калі толькі яго прачытала. І вось нейкі час таму я прачытала яго раман 2021 года «Project Hail Mary», і ў мінулым месяцы схадзіла ў кінатэатр на экранізацыю, дакладней, у пазамінулым. У сакавіку я хадзіла, так. Ну, а цяпер раскажу пра гэта і вам, а ў канцы адкажу на загалоўнае пытанне гэтай рубрыкі. Ці ўсё ж такі кніга лепш, ці гэта не той выпадак?
Пачну з сюжэта гэтай гісторыі, таму што ў прынцыпе ён супадае агулам як у кнізе, так і ў фільме. У нас ёсць галоўны герой, якога завуць Ралан Грэйс. Ён былы навуковец, а цяпер працуе школьным настаўнікам. Ён прачынаецца адзін на касмічным караблі Хейл Мэрі. Ён абсалютна не памятае, хто ён, чаму ён знаходзіцца ў космасе, што ён там робіць, і ён наогул спачатку нават не ведае, што ён знаходзіцца ў космасе. Побач з ім мёртвыя члены экіпажа, і паступова ён пачынае ўспамінаць, што зямля ў небяспецы, таямнічыя мікраарганізмы, якія называюцца астрафагі, паглынаюць энергію сонца. І цягам некалькіх дзесяцігоддзяў наша планета можа проста замёрзнуць. Ну і зразумела, што чалавецтва пачынае актыўна працаваць, найлепшыя розумы чалавецтва актыўна працуюць над тым, каб штосьці з гэтым зрабіць, і яны запускаюць такую адчайную місію да зоркі, якая называецца Тау-Кіта, таму што святло гэтай зоркі не слабее. І вось задача Грэйса, як аднаго з удзельнікаў гэтай экспедыцыі, зразумець, чаму там няма такой праблемы, як на зямлі з сонцам. Яму трэба гэта высветліць і перадаць рашэнне назад на зямлю. Але праблема ў тым, што місія гэта фактычна самагубная, бо вяртання Грэйса не планавалася. Каля Тау-Кіта герой сустракае іншапланетны карабель і знаёміцца з разумнай істотай па імені Рокі. Рокі — гэта прадстаўнік расы Ірыдзіян, і іх зорка таксама церпіць ад астрафагаў. Спачатку зразумела, што ў іх няма ніякага канекту, таму што, па сутнасці, гэта людзі, абсалютна на людзі. Дакладней, другі з іх дакладна не чалавек. То бок у іх няма ніякай агульнай мовы, але паступова яны вучацца камунікаваць і становяцца сябрамі. І вось іх сяброўства — гэта галоўнае эмацыйнае ядро як кнігі, так і фільма. І разам гэтыя персанажы адкрываюць, што ў атмасферы адной планеты існуе такая істота, якая называецца Тау-Мёба, і яна паядае гэтых астрафагаў. І такім чынам гэтая істота можа выратаваць абедзве цывілізацыі, і чалавечую, і цывілізацыю Ірыдзіян. Але падчас вяртання ўзнікае новая праблема. Тау-Мёба пачынае разбураць карабель Рокі, і Грэйс мусіць выбраць, ён вернецца на землю, бо ён атрымаў магчымасць ўсё ж такі гэта. Аказалася, што гэта магчыма. З дапамогай Рокі ён можа вярнуцца на зямлю. Але ён вырашае вярнуцца да Рокі, выратаваць свайго новага сябра і ахвяруе магчымасцю вярнуцца дадому. І ў фінале Грэйс, які не змог вярнуцца на зямлю, ён жыве на планеце Рокі, на Ірыдзіяне, ён вучыць дзяцей Ірыдзіян, вучыць іх навуцы і даведваецца, што зямля была выратавана дзякуючы звесткам, якія яны даслалі. І кніга заканчваецца такой вельмі цёплай, светлай, аптымістычнай нотай пра сяброўства, супрацоўніцтва і самаахвярнасць. Такі вось сюжэт, калі яго акрэсліваць літаральна агульнымі рысамі. І цяпер мы пагаворым пра адрозненні кнігі і фільмы. Як вы ўжо зразумелі, тут усё са спойлерамі максімальнымі. І пачынаем мы з самага значнага, як на мяне, адрознення. Мы сустракаем яго ўжо літаральна ў самым пачатку фільма, калі Грэйс прачынаецца на касмічным караблі. У рамане абуджэнне Грэйса паказваецца як вельмі павольны, такі нават у пэўнай ступені пакутлівы працэс вяртання да свядомасці. Ён суправаджаецца вельмі моцнай дэзарыентацыяй, яго максімальна заблытанае мысленне. Ён наогул не адразу разумее, хто ён, дзе ён знаходзіцца. І медыцынскі робот, які ёсць на караблі, ён пастаянна праводзіць з ім серыю тэстаў, правяраючы яго когнітыўныя здольнасці. Яму пастаянна прапануюць простыя матэматычныя задачы. Накшталту, колькі будзе 2+2, ён мусіць адказаць 4. Пакуль ён не адкажа, робот далей не ідзе. То бок, калі Грэйс адказвае няправільна, робот зноў і зноў задае гэтае пытанне, пакуль не атрымае правільны адказ. І ў першы час вось нават падобныя максімальна простыя матэматычныя задачкі выклікаюць у галоўнага героя пэўныя складанасці. Бо ён нібыта вучыцца думаць нанова, крок за крокам, праз нейкія фрагменты разумення, нейкія ўспышкі, якія ўзнікаюць у ягонай свядомасці, бо гэтыя ўспаміны вяртаюцца вельмі павольна. І ў кнізе асабліва падкрэсліваецца, што герою патрабуецца шмат часу, каб нават пачаць паўнавартасна разумець мову і сэнс сказанага. І гэта стварае адчуванне ізаляцыі і ўразлівасці, таму што фактычна герой аказваецца ў становішчы чалавека, які зноў асвойвае самыя базавыя навыкі свядомасці, нібыта ён толькі што нарадзіўся. А калі ўлічыць, што ён яшчэ адзін у космосе, то гэта зусім страшна, хаця ні ён, ні мы пакуль пра гэта не ведаем, дзе ён знаходзіцца і што ён робіць. Ну і на гэтым фоне сцэна, дзе ён знаходзіць целы свайго экіпажу, Яо і Ілюхінай, у кнізе набывае асабліва моцны эмацыйны зарад, бо гэта не проста момант адкрыцця. Ён паступова ўспамінае, хто былі гэтыя людзі, якая іх роля ў місіі, якая іх наогул чалавечая значнасць.
У яго свядомасці гэтыя ўспаміны вяртаюцца як такія вельмі цяжкія фрагменты, і ўсведамленне гэтай страты гэтых людзей становіцца амаль невыносным. Грэйс разумее, што ён застаўся адзін, і гэта яго прыводзіць да глыбокага эмацыйнага зрыву, які ў рамане апісваецца як шчырая і моцная рэакцыя адчаю. Ну а ў экранізацыі ўвесь гэты эпізод значна спрошчаны і сціснуты, таму што абуджэнне Грэйса адбываецца даволі хутка, больш плаўна, няма такой працяглай фазы дэзарыентацыі, і паслядоўнасці тэсціравання яго когнітыўных здольнасцей яны або моцна скарочаныя, або наогул цалкам адсутнічаюць, і у выніку вось гэты эмацыйны удар ад знаходкі цел сваіх калег пададзены значна слабей, потому што момант проста не атрымлівае такой вось паступовай напружанасці і ўнутранай глыбіні, якая ёсць у кнізе. І таму ён успрымаецца больш стрымана і менш трагічна. Але разумею, што ў фільме немагчыма паказаць усё, і у фільма і так атрымаўся даволі вялікі хранаметраж, таму настолькі паглыбляцца ў гэтыя эпізоды стваральнікі фільма не сталі. Яшчэ адно істотнае адрозненне заключаецца ў тым, як Грэйс наогул высвятляе, дзе ён знаходзіцца, што ён, адзін у космасе. У рамане значная частка пачатку сюжэту ўяўляе сабой па сутнасці такую навуковую дэтэктыўную работу, якую прароблівае герой. Грэйс праводзіць эксперыменты, ён аналізуе святло, ён робіць вылічэнні, і паступова ён прыходзіць да высновы, што ён знаходзіцца ў сістэме Тау-Кіта. І гэта вельмі класічна для стылю Энді Уіра, таму што яго персанажы пастаянна займаюцца разгадваннем загадак. У фільме ж гэты працэс у асноўным прыбраны і заменены візуальнымі спрашчэннямі. Напрыклад, герой проста глядзіць у ілюмінатар. Ну і тут важна заўважыць, што наогул значная частка кнігі – гэта ўнутраны маналог галоўнага героя. Ён пастаянна думае, ён пракручвае ў галаве ўспаміны, ён нешта вырашае, ён бясконца лічыць. І зразумела, што калі захаваць гэта ў экранізацыі, то экранізацыя абсалютна згубіць сваю дынаміку. Таму тут мне абсалютна зразумелыя рэжысёрскія спрашчэнні, яны ўсе цалкам дарэчныя. Таксама ўспаміны пра зямлю ў фільме займаюць значна менш месца. У кнізе адкрыццё лініі Пятровай і ўсведамленне таго, што сонца губляе энергію праз астрафагаў, адбываецца паступова. Там ёсць падрабязныя дыялогі, у тым ліку сцэна, дзе Грэйс абмяркоўвае гэта адкрыццё з калегам, а навуковая супольнасць паступова ўсведамляе, наколькі гэтая сітуацыя наогул катастрафічная. Ну а фільм праходзіць праз усё гэта хутка, прапускае большую частку гэтага развіцця падзей, і ў сувязі з гэтым нейкая глобальная рэакцыя на крызіс, яна значна спрошчаная. У кнізе зямля запускае вялізныя надзвычайныя кліматычныя праграмы, такія як вызваленне парніковых газаў, закрытых у антарктычным лёдзе, таму што гэта дапаможа захаваць цяпло планеты па меры паслаблення сонечнага святла. Але ў фільме вось гэтыя ўсе буйнамаштабныя экалагічныя стратэгіі ледзь згадваюцца. Ну і зразумела, таму што гэта ўсё ж такі сямейны фантастычны фільм, а не фільм-катастрофа пра смерць зямлі. І, дарэчы, тут найлепшы момант згадаць, якую назву фільм атрымаў, напрыклад, у рускай лакалізацыі і што гэтая назва значыць наогул у арыгінале. Па-руску фільм называецца «Праект Канец света», і гэта як быццам бы проста зусім штосьці беспрасветнае. Я не надта разумею, навошта былі патрэбныя такія трагічныя маніпуляцыі з назвай. У арыгінале ж назва «Project Hail Mary» мае цікавы сэнс, у тым ліку ён крыху звязаны са спортам. Бо рэч у тым, што ў амерыканскім футболе ёсць пас, які называецца «Hail Mary», «Ave Maria». Гэта вельмі доўгі і рызыкоўны пас у апошнія секунды матчу, калі каманда прайграе і ў іх амаль няма часу на нармальную атаку, таму гулец проста кідае мяч у бок зоны тачдауна, і ўсе спадзяюцца, што нехта выпадкова гэты мяч зловіць. І вось гэта такі літаральна пас апошняй надзеі. Назва пайшла ад малітвы Hail Mary, таму што перад такім пасам каманда фактычна моліцца, каб здарыўся нейкі цуд. У кнізе чалавецтва сутыкаецца з пагрозай, якая можа яго знішчыць, і місія галоўнага героя – гэта не план Б ці звычайная экспедыцыя, а менавіта апошняя спроба выратавання, калі ўсе іншыя варыянты ўжо праваліліся. І гэта тое ж самае, што ў спорце. Пас Hail Mary – гэта рызыкоўны крок, які робіць толькі тады, калі ўжо няма ніякай іншай надзеі. Усё роўна матч акурат павінен скончыцца. Ну і такім чынам праект Hail Mary абазначае адчайную апошнюю спробу выратаваць чалавецтва ад вымірання, якая ўяўляе сабой апошні шанец, хоць і вельмі прывідны. Калі вяртацца да адрозненняў, таксама велізарнае адрозненне фільма і кнігі – гэта іх агульная атмасфера. У кнізе вялікая частка кайфу, ну, прынамсі для мяне гэта было кайфам, магчыма, не для ўсіх.
Вялізная частка кайфу кнігі гэта падрабязныя навуковыя разлікі, эксперыменты, лагічныя задачы, вось уся гэтая праца, якая праходзіць у галаве галоўнага героя. Ён пастаянна вырашае праблемы. Зразумела, што калі гэта ўсё перанесці ў фільм, то наўрад ці б ён глядзеўся настолькі цікава і эфектна, таму кіношны праект «Аве Марія» стаў хутчэй такім фільмам для сямейнага прагляду. Вось накшталт экранізацыі коміксаў, толькі без такога яркага экшону, але з мілым і прыемным гумарам і карцінка, якая сапраўды заварожвае. Цяпер да яшчэ аднаго персанажа, які мае ў фільме вельмі важнае значэнне, у фільме ў кнізе, гэта персанаж Евы Страт. У рамане яна фактычна становіцца самым уплывовым чалавекам на зямлі. Яна прымушае ўрады, навукоўцаў, карпарацый супрацоўнічаць з гэтай місіяй. Ёсць нават сцэна ў судзе, дзе яна даказвае, што яна валодае абсалютна юрыдычнай уладай прымушаць любога рабіць усё неабходнае для выратавання планеты. У фільме яна ўсё яшчэ грае такую важную ролю, але яна значна менш бязлітасная і ўвесь маштаб яе ўлады ў фільме так і не раскрываецца. Таксама пасля таго, як Грэйс прыбывае ў сістэму Тау-Кіта і сустракае Рокі, з'яўляецца яшчэ мноства дробных адрозненняў. Бо ў кнізе, напрыклад, Рокі намаляваны як значна больш актыўны інжынер. Ён увесь час штосьці будуе, ён вынаходзіць прылады, ён распрацоўвае складаныя механізмы для рашэння праблем. І ў фільме гэта трошкі захоўваецца, але частата гэтага крыху змяншаецца. Ну і таксама ў кнізе Рокі вельмі саромеецца есці і адмаўляецца рабіць гэта на вачах у Грэйса, паколькі ў культуры ірыдыянцаў гэта лічыцца ганебным. У той час, як у фільме, ён есць зусім нязмушана, праўда, гэта не самае прывабнае відовішча, і з гэтага зрабілі такую даволі яркую сцэну ў фільме. Наступны элемент сюжэту, ён звязаны з выжываннем, і ён акурат мне не спадабаўся. Гэта сітуацыя з харчаваннем у Грэйса, таму што ў кнізе у яго абсалютна лагічна паступова пачынаюць заканчвацца запасы. І ён упадае ва ўсё большую роспач. У нейкі момант ён нават пачынае есці сумесь для тых, хто ў коме. Пазней на караблі вырошчваюць мяса з яго ўласных клетак, каб ён мог выжыць. Ён жартам называе яго «мі-бургерс». Ну і нават для падтрымання сіл ён пачынае есці таўмёбаў. Ну а ў фільме нічога з гэтага няма, што змяншае адчуванне небяспекі для выжывання. Гэта таксама мае значэнне, бо калі Грэйс у выніку вырашае развярнуцца і дапамагчы цывілізацыі Рокі, ён робіць гэта ўжо галадаючы і мяркуючы, што, магчыма, больш ніколі не вернецца дадому. Ну і адрозненне адносна фіналу. У кнізе Рокі нарэшце пацвярджае, што сонца вярнулася да нармальнага ўзроўню выпраменьвання і што зямля была выратавана дзякуючы раствору таўмёбы, якога даслалі з дапамогай зондаў жукоў. У фільме гэтае пацвярджэнне значна скарочанае, ну і самі зонды жукоў у фільме таксама здаюцца менш значнымі, хаця ў рамане яны маюць вырашальную ролю ў поспеху місіі. Кніга заканчваецца даволі ціха і меланхалічна, Грэйс жыве на Эрыдзе, ён не вяртаецца дадому, і мы не бачым зямлю пасля выратавання. У фільме ёсць намёкі на тое, што адбывалася на зямлі, але агулам фінал такі больш аптымістычны і кінематаграфічны. Калі падагульняць адносна галоўнага героя, я магу сказаць, што сам Грэйс у кнізе і фільме выглядае крыху па-рознаму. Таму што ў кнізе, як я ўжо казала, ён увесь час крок за крокам вырашае складаныя задачы па фізіцы, інжынерыі, біялогіі, і гэта робіць яго такім вельмі разумным і знаходлівым. У фільме ён застаецца такім жа даволі сімпатычным разумным, але многія з гэтых вылічэнняў і адкрыццяў прыбраныя, таму ён не выглядае настолькі ж бліскуча разумным. І калі пасля прагляду фільма вы зразумелі, што ў вас засталося шмат пытанняў, то вось вы тут акурат можаце звярнуцца да больш навуковай кнігі. Раблю двукосці рукамі, калі кажу слова навуковай. Але калі кніга, наадварот, для вас была залішне навуковай, вам было трохі нуднавата пра гэта чытаць, то вы смела можаце глядзець фільм, бо ён абсалютна не такі. Калі ў кнізе галоўнае гэта вырашэнне навуковых праблем, то ў фільме мне здаецца, што галоўнае гэта сяброўства ў космасе. Кніга мае даволі добры фінал, як і фільм, і пакуль што няма афіцыйнага працягу гэтай кнігі. Але аўтар казаў, што ён не выключае такую магчымасць. У адным з інтэрв'ю ён казаў, што ў яго ёсць ідэя для сіквела, але пакуль што няма дастаткова моцнага сюжэту, каб пачаць пісаць новую кнігу. Ён сказаў, што наступны раман, які ён піша, ён не будзе ніяк звязаны з гэтым, не будзе працягам гэтай гісторыі.
Ну і зразумела, што пасля поспеху экранізацыі з Райаном Гослінгам студыі таксама зацікаўленыя ў развіцці франшызы, але сам аўтар нібыта хоча спачатку напісаць новую кнігу, нейкую іншую зусім іншым сюжэтам, а не рабіць галівудскі сіквел дзеля грошай. За гэта, вядома, яму вялікая павага. Ну і таксама ўжо анансавалі VR-гульню працяг Project Hail Mary Journey Among the Stars. Для яе аўтар напісаў новы кавалак гісторыі пра місію Грэйса і Рокі. І, дарэчы, многія фанаты лічаць, што фінал кнігі, ў прынцыпе, завершаны, працяг можа толькі сапсаваць гэтую гісторыю, і таму яны былі катэгарычна супраць. Але ёсць фанаты, якія, наадварот, хочуць яшчэ больш прыгодаў Рокі і Грэйса. Я разумею, што, магчыма, на экране я б яшчэ і паглядзела на прыгоды Рокі і Грэйса, на іх узаемаадносіны, таму што гэта сапраўды атрымаўся выдатны сяброўскі тандэм, такі максімальна незвычайны чалавека з істотай з іншай планеты, але разам з тым, мне падаецца, што фінал і кнігі, і фільма даволі добры і завершаны. І, мабыць, я б не хацела, каб ён пісаў працяг, які быў бы звязаны з гэтымі персанажамі. Для мяне гісторыя скончаная, гісторыя завершаная, гісторыя абсалютна лагічная, і я не думаю, што я б хацела, каб гэта працягвалася. Мне здаецца, што вось тут акурат все скончылася вельмі добра, і гэта ўжо будзе лішнім, калі аўтар вырашыць яшчэ неяк пашырыць гэты свет, раскрыць яго і працягнуць прыгоды. Калі падсумоўваць, хачу сказаць, што гэта была неверагодная прыгода, калі я чытала кнігу, калі я потым яшчэ раз чытала гэтую кнігу, так, я прачытала яе двойчы, калі я глядзела экранізацыю, гэта былі выдатна праведзеныя гадзіны, хвіліны, дні, і таму мне б вельмі хацелася, каб вы таксама далучыліся да гэтага свету, тому што мне здаецца, што ўвесь свет навокал, вось літаральна ў сакавіку, усё навокал было запоўнена гэтым фільмам. Гэта было так прыемна, калі ты маеш дачыненне да гэтага чагосьці вялікага, чым захапляюцца ўсе людзі навокал, ты таксама гэта прачытала. І так, мне хочацца казаць, што я прачытала гэта яшчэ да таго, як гэта стала мейнстрымам, яшчэ да таго, як гэта стала экранізацыяй і нават праектам экранізацыі. Так што магу трошкі пантануцца гэтым, але насамрэч мне праўда хацелася б, каб як мага больш людзей паглядзелі гэты фільм, прачыталі гэтую кнігу, наогул пазнаёміліся з творчасцю Эндзі Уіра, таму што я лічу яго адным з найлепшых сучасных фантастаў, які умее працаваць з фантастычнай літаратурай так, каб яе было цікава чытаць не толькі у межах жанру, у сэнсе тым людзям, якія і так чытаюць фантастычную літаратуру, якая выходзіць, сочыць за гэтым жанрам і ведаюць гучныя імёны, і не толькі гучныя, ведаюць нейкія нішавыя імёны. Мне здаецца, што Эндзі Уір робіць цудоўную справу прасоўвання фантастыкі ў масы, якія, у прынцыпе, не асабліва цікавяцца гэтай літаратурай. І гэта, я думаю, вялікі талент, і дзякую, што выходзіць таксама і экранізацыі яго кніг. Гэта той выпадак, калі у выніку вердыкт «дык лепш кніга ці горш», магу сказаць, што вердыкт будзе такі, што і кніга цудоўная, і экранізацыя цудоўная. Ну, а вам дзякую, што былі са мной у гэтым выпуску. Раскажыце, як вам наогул такі фармат, ці спадабалася вам, што экранізацыі атрымалі асобнае адгалінаванне ў гэтым падкасці, ці было вам цікава слухаць. І таксама можете напісаць, пра якія кнігі і іх экранізацыі вы б хацелі паслухаць у наступных выпусках. Зразумела, што я буду абапірацца на тое, што я сама чытаю і гляджу, а таксама на тое, што выходзіць акурат цяпер, што карыстаецца вялікай папулярнасцю. Напрыклад, як я ўжо агучыла раней, магчыма, я б хацела прачытаць і паглядзець «Хамнет», але, можа быць, у вас таксама будуць нейкія ідэі і нейкіх старых, можа быць, варта разабраць нейкія легендарныя культавыя экранізацыі, не ведаю, «Палёт над гнездом зязюлі», «Ззянне» і многія-многія іншыя. Таму чакаю вашы каментарыі адносна новай рубрыкі ў падкасці. Вы можете мне пісаць у каментарыях на Кастбоксе, на Ютубе. Таксама можете пісаць мне ў Інстаграме на ніжняе падкрэсліванне Беллит. Ну а таксама ў апісанні да выпуска ёсць спасылка на Google форму, куды вы можете пісаць свае каментарыі або задаваць розныя пытанні. А таксама ў апісанні да выпуска ёсць спасылка на мой Patreon, там, дзе вы можете падтрымаць выхад майго падкаста. Ну а на сёння гэта ўсё. З вами была Наста і падкаст Беллит. Да сустрэчы!